Ліпавая скрыня ў выглядзе шэрага каземата з турэмнай брамай і вакенцамі, а ўнутры злучаныя адным шнурком кнігі. Вузел сімвалізуе лёс Фёдара Дастаеўскага. Так выглядае падарунак, які з рук табольскіх грамадскіх дзеячаў атрымалі дастоеўцы ў фонд свайго музея. Это очень ценный по многим параметрам экспонат. Во-первых, он всего произведен в количестве 100 экземпляров, и мы очень гордимся, что один экземпляр наряду с Национальной библиотекой, у которой он есть в нашем литературно-краеведческом музее Достоевской средней школы имени Федора Михайловича Достоевского. Конечно же, мы очень долго с нетерпением ждали, волновались и даже, может быть, и не верили, что такое будет. И, ну вот, 18 октября значит, делегация общественного объединения «Возрождение Тобольска» привезли вот этот уникальный подарок. Факсімільнае выданне Евангелля, з якім Дастаеўскі не разлучаўся апошнія 30 гадоў свайго жыцця. Дзве кнігі расшыфраваных аўтарскіх памятак і два тамы навуковых каментарыяў. Склад падарунка ўражвае аб'ёмам праведзенай работы. Теперь любой, даже школьник, который захочет написать научную работу, даже дипломную кто-то работу, или просто исследовать творчество Достоевского, он может взять это Евангелие и почитать комментарии. За кожнай старонкай 7 гадоў руплівай працы з выкарыстаннем сучаснай аптычна-электроннай сістэмы, дапамога лепшых літаратурных крытыкаў, тэкстолагаў, архівістаў і багасловаў. На 318 лістах амаль 1500 аўтарскіх паметак, у тым ліку амаль нябачных, зробленых пазногцем. Сёння ўсё гэта могуць убачыць наведвальнікі музея. Штогод школьны музей прымае больш за 3000 гасцей. Толькі ў сёлетні дзень пісьменства прынялі 500. Мне очень было интересно побывать в этом музее, потому что мы никогда не были в этом музее. И учителя собрали экскурсии, и все с удовольствием поехали. Мне было интересно узнать, что сначала была деревня Достоева, а потом уже род Достоевского появился. Я думаю, что дети, будущее поколение должны знать, кто родился на Ивановской земле. Ведь это гордость не только для нашего Ивановского района, но и для всей Беларуси, что корни этого великого гения именно идут из нашей Ивановщины. Акрамя пісьменніцкага Евангелля у Дастоеўскім музеі ёсць і не менш каштоўныя для аматараў творчасці Дастаеўскага і звычайных турыстаў артэфакты. Напрыклад, гэтае фота, якое трымаў у руках класік, альбо вось гэтая, так званая малая падарожная кніжка, датаваная 17 стагоддзем. Усяго ж у фондзе школьнага музея больш за 3000 экспанатаў. Таццяна Будгусаім, Алег Завадскі, Александр Дзяченко, тэлерадукампанія «Брэст».